Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі», Маша Колесникова пры мікрафоне. Сёння у нас такая масавая праграма, масавае зборышча, можна сказаць, мітынг. Гэта санкцыянаваны, так. Гэта музыкі, і не толькі музыкі, нават журналіст Еўрарадыё сюды зацісаўся, якія маюць дачыненне да гурта «Крама». Ну, па-першае, гэта Ігор Варашкевіч. Я разумею, але мне трэба дайсці. Ну, просто каб усе так само. Добра, давайте пачнем з Іллі. Ілля Шэўчык, экс-гітарыст гурта «Крама», які зараз жыве ў Кітаі. Уласна кажучы, ён галоўны сёння наш госць. Ілля прыехаў у Беларусь, і мала таго, што проста прыехаў, яшчэ і запісаў песню па-беларуску, і сёння мы яе прэзентуем. Дапамагаць будзе Ігор Варашкевіч, ну а Зміцер Лукашук, рэдактар і журналіст Еўрарадыё, ён непасрэдны удзельнік таксама гэтай падзеі. Ён, як аўтар тэкстаў «Крамы», таксама вось пагадзіўся на прапанову Іллі і напісаў тэкст да песні «Мой Менск». Заўважце, мы без... У сэнсе так, што нягледзячы на тое, што Ілля прыехаў з Кітаю, мы сядзім без масак. Таму што эфір ад Еўрарадыё абеззаражвае любы каранавірус. Так, добра, давайте пра песню. Ілля, чаму вам захацелася напісаць песню пра горад Мінск? Я так разумею, што гэта нейкая такая ностальгія. Па-першае, гэта кітайская песня. Ага. Я спяваў яе на працягу некалькіх гадоў, і мне ўвесь час здавалася, што калі напісаць беларускі тэкст да гэтай песні, то можа атрымацца добра. У выніку я папрасіў Зміцера, ён напісаў тэкст, і я лічу, што атрымалася добра. Ён напісаў тэкст пра мяне, пра то, як я ў Кітаі сумую па Менску. Давайте тады адразу яе паслухаем. Ігор Варашкевіч дапамагае Іллі з губным гармонікам. Калі ласка. Так вот, спевы мае на бэк-вакале не адрэпетавалі, таму я сёння не буду. Памаўчы ўжо, хоць памаўчы, хоць тут. Цячэ па шчацэ вакна вада з восеньскіх хмар, цячэ і змывае пыл з дарог, дамоў і мар, і рэкі бягуць па вуліцах, нібы з дзіцячых сноў, бягуць і збіраюцца ля родных берагоў. Я ліст напішу табе, складу з 1000 слоў. Ён будзе табе, мой Менск, пра маю да цябе любоў. Узгадаю там я пра вуліцы з маіх дзіцячых сноў. Твой пах і твае вагні сабе вяртаю зноў. Мой Менск, як мне расказаць табе, кім быў ты мне, кім стаў? Мой Менск, ці расказаць табе, як я па табе сумаваў? Ты вазьмі мяне за руку, сваім Менскам цябе правяду, пакуль не згаснуць ліхтары, будзем разам, мой сябра стары. Мне так не хапае тваіх вачэй, закутых в бетон. Ты спіш, і жыццё тваё падобнае часам на сон. Шляхі з табою нас развялі,
ды я вярнуся ізноў. Мой Менск, ты з маіх дзіцячых сноў. Мой Менск, як мне расказаць табе, кім быў ты мне, кім стаў. Мой Менск, ці расказаць табе, як я па табе сумаваў. Ты вазьмі мяне за руку, сваім Менскам цябе правяду. Пакуль не згаснуць ліхтары, будзем разам, мой сябра стары. Мой Менск, як мне расказаць табе, кім быў ты мне, кім стаў. Мой Менск, ці расказаць табе, як я па табе сумаваў. Ты вазьмі мяне за руку, сваім Менскам цябе правяду. Пакуль не згаснуць ліхтары, будзем разам, мой сябра стары. Гэта Ось музычная такая рубрика, песня. такога вы не чулі. Сёння галоўны герой праграмы Ілля Шэўчык, экс-гітарыст гурта Крама, які зараз жыве ў Кітаі. Вось зараз ён прэзентаваў у нас песню, кітайскую песню, перакладзеную на беларускую мову, ці нават адаптаваную, так? Не перакладзеную, а... Гэта вольны тайская пераклад, можна Да, я с сказаць. китайской на белорусскую переклал. Ну, хто цябе ведае, слухай. Змейсер Лукашук напісаў тэкст да гэтай песні. Ігор Варашкевіч падыграў на губным гармоніку. Сімпровізував. Ілля, вы сумуеце па Беларусі? Ці ўсё ж за 15 гадоў вы ўжо прыйшлі да высновы, што Кітай гэта і ёсць ваша другая радзіма? Ну, конечно, сумую. Але ж я адаптаваны да Китаю. Але ж мои корні тут. Таму, конечно, ёсць, як то кажуць, ностальгія, да? І адаптаваны ў Китаі і сумуеш па Мінску. Адаптавана сумуе. Адаптавана. Вось вы Ну, пішце, неяк так. якім Мінск быў, якім Мінск стаў, так спяваеце? Якім Мінск быў, калі вы з'язджалі, і якім вы зараз бачыце Мінск? Змяніўся, вельмі дужа змяніўся. У лепшы бок? Конечно, у лепшы. Ну, што вам падабаецца? Як так сказать? Я по-расейску буду. Давайте. Можно? Ну вот, например, Забылся, мол. Да, трохи забылся. Например, вот я позавчера ехал по проспекту Дзержинского, я раньше жил на Грушевке, там, на Роза Люксембург. И, в общем, я не понял вообще, где я нахожусь. И совершенно изменилось все. Ну, так, отстроено все, новые дома, очень красиво и как-то так современно. Калі вы там дома у себе знаходзіце, вы адсочваеце нейкія працэсы, якія тут адбываюцца ў Беларусі? Таму што мы, напрыклад, ведаем, што ў Кітаі коронавірус, а вы вось што ведаеце пра Беларусь? Ну, я, во-первых, в Фейсбуке постоянно, я знаю про все новости. Кстати, про коронавирус я узнал вот как раз от вас. Потому что нам где-то до китайского Нового года вообще никто ничего там не говорил. Все было в тайне. И вот меня начали задавать вопросы где-то уже с середины января. А что у вас там происходит? Что там за вирус? Я на самом деле ничего не знал. Вот. Але вы не хварэлі? На всякий выпадок. Запытала натуральна. Ну, вы же понимаете, что там больных людей, там, может быть... Як Воробьёвку выбили некалі. Не, ну их там может быть 0,01% или сколько. Ну, на миллиарды китайцев там, ну, конечно, это ничтожное количество, к тому же это... Я так заўсёды і кажу. К тому же это все в основном в одном городе, ну, в 2 городах, которые находятся довольно-таки далеко от того места, где я живу. У нас вот в городе Гуйлин, может быть, есть там 2 больных было, или 3, или 4, что-то такое.
Так что попасть в это количество, это довольно-таки сложно было. Слухайте, ну ви займаєтеся музикою, так? Ви так Да. працягваєте займатися. Розкажіть, як там увогуле виглядає музична індустрія, тому що ми тут все ж слабое маємо уявлення про гэта. Тому що ми заўсёды любім паскардзіцца, што ў Беларусі вось няма шоу-бізу. Правда, Ігор? Нема. Ну, складана быць музыкам даводзіцца шукаць нейкія падпрацоўкі, то бок зарабляць толькі музыкай практычна немагчыма, ну, то бок рэдка каму гэта ўдаецца, так? Вось, але я ведаю, што адной з прычын таго, што вы там засталіся, гэта акурат было тое, што музыкі там могуць зарабляць нармальна. Ну, безусловно, да. Но если бы вы мне этот вопрос задали, скажем так, лет 5 назад, я бы сказал, что все обстоит очень хорошо. Вот. А сейчас я скажу, что было раньше гораздо лучше. Все идет почему-то на спад. Почему? Потому что, ну, во-первых, очень многие такие театры музычные театры, в которых я работал, они все закрылись, потому что как-то отошла у них культура, и культура их идет сейчас, опять же, в направлении диджеев и МС, в общем, вот такое. Очень многие певцы стали невостребованы, и, как и живые музыканты. То есть сейчас стало хуже, чем раньше было. Но как-то еще держимся. Слухайте, але китайцы, мне падаецца, вельмі любяць музыку, правда? Я Любят, да. ведаю, што у нас, напрыклад, у нашых музычных навучальных установах шмат вельмі кітайцаў, яны хочуць тут атрымаць еўрапейскую адукацыю, каб ужо паехаць практычна прафесарамі да сябе дадому, так? Ёсць нейкае такое, прывіваецца гэтая музычная культура, там, ад дзіцячага садка, вось як гэта там адбываецца ўсё? Да, во-первых, профессиональная именно деятельность, как вот, почему вот Китай, в Китае преподаватели и учителя – это самые высокооплачиваемые профессии. И врачи, кстати. Вот, поэтому, если они собираются профессионально заниматься преподаванием, то у них будет очень хорошее будущее. Вот. А что касается именно вот такой рок-сцены, эстрады и так далее, ну, это все, я же говорю, все почему-то пошло на убыль. Вы все ж чаму вырашылі змяніць Беларусь на Кітай? Ну, вы же уже ответили на этот вопрос. Все ж гэта была прычына. Так вы просто не пацвердзілі бы. Поехал за долгим юанем. Да, застались тут самые стойкие. Ну, в общем, да, Динозавры. я хотел зарабатывать, я хотел заниматься музыкой, самореализовываться и, в общем-то, зарабатывать, не скрою, да. Ну, вот поэтому. То бок музыка ў Кітаі, ён можа сабе пабудаваць кватэру, набыць там, не ведаю, добрую машыну і Мотороллер. так далей. Так? Ну, безусловно. Гэта ўсе базавыя рэчы. Ну, это да. Конечно. Некалі музыкі, якія працавалі ў рэстарацыях у 80-е, у 90-е гады, таксама маглі пабудаваць кватэру. Ну, а цяпер? А цяпер не. І не нават Таму што кватэры сталі даражэйшыя, ці што? не пакормяць нават на кухні, калі пойдзеш. Раней мы прыходзілі у госці, напрыклад, там у Планету ці ў Журавінку да сваіх сяброў, да Лёні Кавярэніча, і там можна было пайсці на кухню, там паесці. Калі студэнт халодны прыходзіць, так это ж класна. А зараз не дачакаешься. Ну, приходится просто працаваць у нас же краіна кавербэндзія, таму і ось і мне приходится. І вам таксама, Ігор, прыходзіцца працаваць у кавербэндзе? Да, я за што я жыву. Я першы раз про это чула. Ну, я, правда, спеваю тое, што я хочу, там, блюз, ритм-н-блюз и так далее. Все любимые свои песни, але выбору не шмат. А вы што спяваеце ў Кітаі, Ілля? Блюз кстати, там не вельмі любяць? Хороший вопрос, да. Вот как раз-таки блюз. Вот последние, особенно 2 года, я спеваю только блюз. Ну, и трохи джаз. Ну, я просто читала, што кітайцы не вельмі там по блюзу. Ну, это как их воспитать. Наверное, я в своем месте как-то их уже повлиял на их немножко культуру. Хотя нет. Например, люди, которые из Шанхая, они все очень любят блюз. Именно из Шанхая. А тому Маргулис написал некалі шанхайский А вот, блюз. наверное, кстати, да. Вполне возможно. Да не, там іншая история. Это я так пожартовал. Нет, ну это правда. В Шанхае все люди, они очень именно любят американскую культуру и американскую музыку.
Слухайте, я ведаю, што 2 гады таму так вы выпусцілі кітайскую версію песні «Выпі са мной да дна». Да. Ігор, як ты на гэта адрэагаваў? Тое, што па-кітайску цяпер спяваюць такі беларускі хіт. Ну, так Ляш запытаўся спачатку. Але ідэя табе спадабалася? Ну, чаму не? Ну, што ж. Пакуль толькі па-беларуску і Што па-кітайску тут песню дрэннага? гучыць, так? Чаму не? Яна А яшчэ ёсць на нейкія яна мовы ж перакладзены? Ну, в ангельскім А, я вот не альбоме ведала. яна ёсць. Не сочыце вы нешта за Bring музычнымі this навінамі? Калі это было То есть ты была яшчэ ў дзіцячы садок хадзіў. У 93-й, Ну, сапраўды, я вот другі, трэці там. пропустила ты момент у 93-м. Ну, што ж, это ж такі час быў. Ну. Дарэчы, вот я, можна дадам... Весь мазыр на вушах стаяў, калі мы там жылі ў гатэлі. Па-ангельску калі спявалі? Калі записывалі Ага. альбом. Слухай, давай так, мы зараз мусім Я- развітацца з Ужо нашымі всё? радыёслухачамі, працягнем размову з нашымі онлайн-слухачамі. Добра. Тады глядзіце, у нас сёння у музычнай рубрыцы «Такога вы не чулі» госць Ілля Шэўчык, гэта экс-гітарыст гурта «Крама». Таксама Ігор Варашкевіч, лідар калектыву, Зміцер Лукашук, аўтар тэкстаў гурта «Крама». Сёння Ілля прэзентаваў нам новы трек «Мой Менск». Это китайская песня, перекладенная на белорусскую мову. Докладнее не перекладенная, а новый текст Зміцер Лукашук написал. Я вас заблытала. Але тыя, хто нас глядзіць зараз у Фейсбуку, в Одноклассниках, ВКонтакте, на Ютубе, працягвайце сачыць за нашай размовай, тому што мы застаемся тут. І Вот, Маша, калі ласка. ты спыталася про культуру, про тое, як там кітайцы любяць блюз, увогуле як ставяцца да музыкі, і я прыгадаў, Ілля як прыехаў, і мы разам вот і з Ігарам і з Ільёй пайшлі на такі блюзовы сейшн, тут у невялічкі клуб, і іграюць музыканты, блюз валіць, рок-н-рол, Ілья глядзіць на публіку, якая там танчыць пад сцэнай, там ніжні брейк-дэнс вытанцоўвае, там быў адзін хлопец прикольны, і глядзіць, кажа, кітайцы сабе такога ніколі не дазволяць. Вот паводзіны кітайскай публікі падчас канцэртаў, ну вот тваіх, да прыкладу. Нет, они не танцуют, у них другая культура. А і што яны робяць? Они сидят, слушают. Они сидят, слушают, пьют пиво, как правило. То бок Едят танчачы немагчыма слухаць, я так Нет, разумею? Нет, ну они под живую музыку они не привыкли танцевать. Они привыкли, если они танцуют, то они танцуют в клубах под диско-музыку. А под живую нет. Они, наверное, даже двигаться не смогут в ритме блюза. Вот в этом. Ну, так яны ж не чорнаскурыя. Всего лишь желто. Ігора, ёсць канцэрты крамы, дзе ніхто не танчыць, а менавіта слухаюць? Ну, калі канцэрт адбываецца, вось як была прэзентацыя Дакладна, апошняга альбому, да, у палацы чыгуначнікаў, там просто немагчыма танчыць, толькі калі ўжо пад канец канцэрту людзі у праходы выходзяць, да, там можна нешта зрабіць такое, Але, напрыклад, некалькі рухаў. вы якія канцэрты больш любіце? Такія сядзячыя ці ўсё ж сур'ёзныя? Апошнім часам сидзячых і няма, заўсёды ёсць танцпол, таму я в прынцыпе і забыўся, што такое. Я вось успомніў пра існаванне, напрыклад, канцэртнай залы Менскі, думаю, чаму мы там не робім ніколі канцэрты. Вось калі там адбываліся блюзовыя фэсты, так людзі сядзелі, слухалі, але в прынцыпе рэагавалі так дастаткова шумна, в прынцыпе, я так памятаю. А я хацеў наконт гэтай песні сказаць. Так, калі ласка, Некалькі конечно. слоў. Калі Зміцер напісаў тэкст, Ілля мне даслаў, каб я паслухаў. Я зразумеў, чым натхняецца Лявон Артурович Вольскі. Чым, Боже? Калі піша свае павольныя песні. І вось яна мне вельмі нагадала песні з Лявона. Не ведаю чаму. Бок вы думаеце, што Лявон слухае кітайскую музыку? Справа ў тым, што я карыстаюся зусім іншымі гармоніямі і мае канструкцыі акордаў зусім іншыя. Адрозніваецца ад яго. То бок у мяне гэта, ну, у маіх песнях няма нічога там увогуле ад альтанкі. Я ніколі не спяваў у альтанцы, хаця некалі Труханович мяне абвінаваціў у гэтым. А вось калі я слухаў Лявона, думаю, дзе ён такую камбінацыю акордаў взяў? А вось я зараз думаю, што я, можа быць, і слухаў ў дзяцінстве, можа, кітайскія песні.
А может? Надо послухать его песню. Не, ну, Калі б ён прыйшоў і спеў, гэта была б натуральная песня Вольска. Илья, дарэчы, вот ты калі іграеш кітайскія песні вот такія блюзавыя, і ты ж памятаеш рэпертуар крамаўскі, сапраўды вот моцна вот адрозніваецца ўся гэта вот пабудова, про якую гаварыў Ігор? Безумоўна, у нас 2 аккорды заўсёды. Не. Я бы сказал так, что наоборот, вот когда я начал в Китае какие-то петь китайские песни, рок-песни, наоборот, мне это напоминало Краму. Не, ну понятно, китайцы слухали Краму, это ж і вучыліся. Дарэчы, а можаш вот что-нибудь зараз вот по-китайску заспяваць? Один буквально там куплетик. Да легко. Так, самое там. 我在二环路的里边想着你，你在远方的山上冲锋十里，今天的风吹向你，下了雨。我说所有的酒都不如你。我在鼓楼的夜色中为你拈花香自来，在别处怎么相遇和期待？飞机飞过车水马龙的城市，千里之外不离开。把所有的春天都揉进了一个清晨，把所有停不下的言语变成秘密，关上了门。莫名的情愫啊，请问谁来将它带走呢？只好把岁月化成个流彩伤痕。 Карацей, кантрі, яны все песні. Поветренный шар, ну. Повольные песни, да, больше любят китайцы? О, нет, есть и быстрые песни, очень много. Не, а правду скажи, ты хоть сам разумеешь, про что спеваешь? Так, ты просто выучил вот так вот так? Китайские понимаю, но я еще кантонские пою. Вот кантонские, честно признаюсь, не понимаю ничего вообще. До речі, Илья, я так разумею, что ты будешь гэтую песню ты уже записал, ну вот якую мы презентовали зараз, «Мой Менск», але ты приехал записать в оголе таки акустычный альбом тут у Минску. Да. Но это блюзовый альбом, это чисто блюзовый альбом. То есть там несколько своих песен, вот одна песня Крамы старая. Якая? «Stand in the doorway». Это... А ты будешь по-ангельску спевать ей? Да. Ага. «Стань ля порога». Была она сначала на белорусском, потом стала она на ангельском. Вот. Ну, я записал ее тоже. Ну, и речі, несколько каверов. я тебе пропоную эту песню лепить два варианта записать, и белорусский, и английский. Ну, можно, в общем-то. Кстати. И поглядим, які больше покатить у китайцев. Ну, кстати, да. Я об этом, кстати, не подумал, а вот хорошая идея. До речі, а ось записана випі мною до дна, так, на білоруській мові. На китайском. На китайській мові. Ось як китайці її усприйняли? Хорошо восприняли. Вы недзе виконуєте? Да. На всех, вот когда меня приглашают на какие-то большие концерты, я на всех обязательно ее пою, и она такая, именно вот она такая поднимает народ, поднимает такой, как бы, хай, такая песня. А наприкінці ви співаєте по-білоруську там? Чи ні? Чи тільки по-китайську? Нет, только по-китайски. По-белорусски не поймут. Але вы тлумачите, что это белорусская песня с Беларуси? Обязательно, да, безусловно. Там текст, он звучит так, там припев упрощенная такая, по словам там написано, там говорится, если перевести на белорусский, то «живе сяброўство». И это повторяется, как весь припев. «Живе сяброўство и выпей до дна».
Ну, а які ж китаец не адрэагуе на такія словы? Ну. Слухайте, а ці няма зараз у вас нейкай ідэі там калабарацыі ўсё ж зрабіць нешта такое сумеснае і запісаць гэта, Ігор, з Іллёй? Ну, Илья приехал записать свой альбом. Тому Не думали про то, как зрабіць нешта такое? обмярковали. Не, ну я говорил, предлагал, вот была же одна идея, да, вот песню, которую еще мы давным-давно хотели вставить в комендант или в ленивые танцы. Ну, это выпадково, это мы просто коли сидели. Ну да, ну выпадково, ну, может она стать как какой-то на будущее идеей, может быть, а вдруг, ну, записать ее совместно. Ну, там тексты еще потрібні. Ну, вось тэкставік сядзіць. Напиши текст. Текстовик. Я таки занятый. Зорка эфиру. Та. Только Facebook открываешь, там завсёды перший Лукашук завсёды уже нешта там. Так, вот хто кому першы здрадзіў? Я эфірам, з эфірамі вам, ці вы вот? Так што не надо, яшчэ разбяромся. Вы пра іншае лепш скажыце. У крамы канцэрт 19 числа. 19-го. Концерт у Светлым Лідбіры, да, акустычны канцэрт. Вот Ілья яшчэ будзе ў Мінску, наколькі я ведаю. Выйдзеш там што-небудзь таксама можа? Калі дазволіць. Калі дазволіць. Дазволіць? Без А вы проблем. памятаеце яшчэ песні крамы? Яшчэ рукі не забыліся? Думаю, что памятаю, конечно. А мы домовимся просто. Я скажу, якую забирать, якого-нибудь коменданта. Там Там же акустычны варыянт. Ну, а якая розніца? Тое самае будзе граць, і ўсё. Ну, акустычны варыянт, акустычны канцэрт, ён ўсё ж таки будзе поўным складам? Да, поўным. Мы ж не экономим, як іншыя. Праходзіў тут чалавек выпадкова з гітаркай, раз, і заграў канцэрцік. Мы будзем поўным складам. Ігор, калі выйдзе новы альбом крамы? Ужо ж даўно не было. Выйдзе, мы ж працуем. Грошы збіралі паўгода. Ну, сабралі? Сабралі на частку альбому. Сабралі. Зараз модна да краўдфандынгу звяртацца. Дык мы ж збіралі. Мы ж з верасня збіралі. Вось толькі зараз скончылася. Паспяхова атрымалася? Успяхова. Не вся сума, але ну, я планаваў на вясну, але думаю, што восені будзе адначасова і прэзентацыя альбома, і маё 60-годдзе. Ага, калі яго буду я святкаваць, да. Яшчэ так думаю. Ну, канцэрт у любым вам канцэрт будзе. А там уже паміж сабой будуць шаптацца яшчэ ў вараша яшчэ 60 гадоў. Прыходзім з падаруначкамі. Так а што там з новым альбомом, раскажыце? Это будзе крама, такая як крама, класічная крама, ці это будзе штосьці новенькае? Мы ж ужо не аднойчы пра гэту Ну, мне не распавядалі. А ты не ведаеш? Я не ведаю, да. Ну, там просто... Это доўгая гісторыя. Там просто тексты будут не з Міцера, а з Фелікса Аксёнцева. А, так. Ну, гэта ж я ўжо распавядаў не аднойчы, там зараз навошта там марнаваць час. Але вот калі ўжо загаварылі пра гэты акустычны канцэрт, якая праграма? Гэта будзе ўсё ж таки больш новая праграма ці такая лепшая, the best? Не, ну гэта будзе the best, але мы выкінаем новых песен 5, а можа і болей. Таму што мы ўжо, в прынцыпе, 5 песен выконвалі, а 3 не выконвалі, і паглядзім. Можа быць, ну, вось ёсць цудоўная песня «Фаніпаль», напрыклад, можа быць, мы яе заграем. Так што, калі нехта хоча пачуць, можа быць, людзі ёсць з Фаніпаля, захочуць прыехаць на канцэрт. Ну, я думаю, што... Карабача трэба запрасіць. Ну, это святое. Асабліва з улікам таго, што вось і Ілья тут ёсць, так што і прыйдзе на канцэрт, і заграе там, магчыма, нешта, прыгадае там. А якую, вот, дарэчы, ты б сам хацеў вот песню заіграць? Ну, напрыклад, комендант. А можа быць, якую молдаванку. Але молдаванка... Молдаванку мы выконвалі на апошнім канцэрце. Ось, ну, я не ведаю. А польскі бізнес будзе? Польскі бізнес будзе. О, польскі бізнес хочу. Ну, конечно. Там два по-ангельску stand in the doorway заспяваць. А, запросто можна.
Яна, в прынцыпе, простая. Добра, добра. Илья, ты лепей скажи, вяртацца калі збіраешься? Ну так, не так, что вот приехал раз на 2 гады там, на тыдзень, а уже сказал, все, завязываем с Китаем, приезжаем, тут белорусский шоу-бизнес. Пакуль што не магу адказаць тебе дакладна на гэтае пытанне. Як будзе магчымасць, я тебе першаму скажу. Я ведаю, куды ён паеду, але не скажу, не выдам. Слухай, так ты ж ведаеш кітайскую мову, валодаеш яе вот добра. Валодаю. Да, зараз у гэтых наших вялікіх камянях і ва ўсіх астатніх такі попыт вялікі на Кітай перакладчыкаў Я з уже кітайскага. неаднойчы про гэта казаў. Я б зрабіў лет экскурсію по вялікаму камню. 5 километров мы прошли там. 5 километров. Это я все ведаю, але я ж не маю адукацыі. Але я ведаю, што Можа вось... быць, там запатрабуюць яны... А можа не запатрабуюць, трэба ж... Не, ну многія беларусы ездзяць у Кітай акурат выкладаць ангельскую мову, і зусім адукацыя ім для гэтага не патрэбна. Я ведаю, што моя сяброўка, яна па адукацыі балерына, але яна там некалі танцавала, зараз проста выкладае ангельскую. Ну, так яны ж там не настаўнікі, яны там тичеры. Ну, а чым вас прывабіў Кітай увогуле? Кітай? Ну, як сказаць? Ну, это ж далёкая ад нас культура, напрыклад, так? Культура, да. Адна справа тут Еўропа, нам усё блізка, а Кітай это ўсё ж нешта такое недасяжнае, далёкае, падаецца. Вельмі очень безопасная страна, можно сказать так. Жить там, ну, там чувствуешь себя свободно. То есть можно вечером, ночью, где угодно ходить. Я и тут хожу. Спокойно. Иван. Никто тебе никогда там, не подойдет, там, не спросит там, сигарету там, или еще. Так яны ж мирные, это не ты из 90-х. Ну, у нас уже так само все нормально. Зараз, извините, вопрос можно? А люди, вы скажете, что там белорусы некие, ну, там, некие такие прям, какие мы тут, толерантные, такие все милые, а китайцы какие? Китайцы, они очень милые на первый взгляд. Может быть, у них там в голове что-то по-другому, но... Я про это знаю. А у кожного самурайский меч за пазухой. Но это он за пазухой был, он там и останется. То есть они его доставать не будут, наверное, до последнего момента какого-то. А когда этот момент критический будет... Это никто не ведает. Никто не ведает. Я некалькі дзён таму назад глядзеў па гісторыі, як мааісты еўрапейскія, там, з Аўстрыі, з Францыі, некалькі сем'яў паехалі ў Кітай прямо ў Цзэдуне. Вось, і там все было добра, потым іх пасадзілі, яны адсядзелі па 5 год, але засталіся мааістамі і не захацелі з'язджаць з Кітая. Але там такі дурдом быў просто, что... Ну про эту историю я знаю, да. То есть, ну там примерно было то же самое, что... При Сталине. Да, 37-й год и так далее. Там пытались они избавиться от людей, которые образованные и так далее. Да, было такое. Но это давно прошло. То бок Кітай пакуль перамагае. У России, здаецца, таксама давно прайшло. А што мы зараз бачым? А што мы бачым? Ну што, будзем паціху закругляцца. Я нагадаю, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё гэта экс-гітарыст гурта Крама Ілля Шэўчык, лідар гурта Крама Ігор Варашкевіч, змейстер Вайцяшук, змейстер Лукашук. Это заўсёды я уже так само казаў. Ігор Вайцюшкевіч. Падыходзяць людзі там. Я кажу, я Варашкевіч. Вайцюшкевіч? Я Варашкевіч. А да Вайцюшкевіча наадварот. Ну, бачы, рыфмуюцца добра ты беларускія прозвішчы, што ты зробіш. Змейстер Лукашук, тэкставік гурта Крама. Вось сёння мы слухалі песню, якую прэзентаваў Ілля. Песня «Мой Менск». Гэта кітайская песня, тэкст да яе напісаў беларускі змейстер Лукашук, ну а Ігор Варашкевіч дапамог Іллі гэтую песню сыграць.
19 сакавіка пачуеце ў лідбар нормально. лідбар. Так, Ігор Войцешкі. Вечер Войчешук. Да. Пачуеце краму в акустычным варыянце, і Ілья таксама туды прыйдзе. Ну і можна зрабіць такі анонсік, що ж таки вядома, што 22 сакавіка ў Мінску плануюць святкаваць БНР 102, пакуль яшчэ невядома на якой пляцоўцы, бо адказу з Мінгарвыканкаму няма, але і крама, і Ілья ўжо ўпісаныя ў праграму. Так што будуць там іграць. Я буду играть. Ілья одну песню сыграе па-беларуску. Да. Вось гэтую ж песню. Мой Менск. Глядзі, гэта небяспечна. Все, счастливо. До побачення.